вітаць усіх, хто прагне спасцігнуць спрадвечныя веды і наталіцца даўнішнімі беларускімі песнямі. Наша каманда у памежным сталіцы Дзяржынскім раёне. Не будзем марна губляць часу, пачынаем рух наперад у мінулае. Зноўку дасылаю вітанні тым, хто зараз побач хочаце ўражанняў, далучаецеся. Зараз мы мусім узгадаць, якімі шляхамі вандравала наша каманда больш за месяц таму. Будзем слухаць, што і як спяваюць у Дзяржынскім раёне з нашым аранжыроўшчыкам Кірылам Армаковым, у сённяшнім выпадку прадзюсарам Юзары і юнай спявачкай Машай Новік. Прывітанне. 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 Хто такая Маша Новік, зараз разам і даведаемся. Маша Новік, навучэнка гімназіі нумар 24 горада Мінска, фіналістка нацыянальнага адбору на дзіцячае Еўрабачанне 2011 і 2015 года. Двойчы лаўрэат спецыяльнага фонда прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Яшчэ одна беларуская вёсачка, якая ў нашы дні набыла статус аграгарадка – Пучына. Я вам распавяду всякія такія факты з яе гісторыі і разам даведаемся, чым жывуць яе жыхары сёння. Своей любою адзінаю ганарымся мы радзімаю Беларусю, беларусачкай, Васильковай янай хустачкай, танцуй, янашка, гуляй, песні вясёлыя спявай, танцуй, янашка, гуляй, хай родны праслаўляй, і няма нам прыгажэйшага, краю лепшага, мілейшага, улюбёныя Дзяржыншчыну, край вядомы на ўсю мільшыну, танцуй, янашка, гуляй, песні вясёлыя спявай, танцуй, янашка, гуляй, хай родны Хто не ведае з вас Пучына, тут спяваюць песні гучныя, тут сябруюць танцам жартамі, паглядзіце, на што вартыя, танцуй, янашка, гуляй, песні вясёлыя спявай, танцуй, янашка, гуляй, хай родны праслаўляй, танцуй, янашка, гуляй, песні вясёлыя спявай, танцуй, янашка, гуляй, хай родны праслаўляй, хай родны праслаўляй. Вёска Пучына была заснаваная напрыканцы 14-го, пачатку 15-го стагоддзяў. Належала яна буйному магнацкаму роду Радзівілаў. Для таго, каб было каму даглядаць землі, здаваліся яны ў арэнду. Адказным арандатарам на тыя часы быў чалавек з прозвішчам Пучын. Паселішча значылася ў інвентары 1588 года і мела больш за 55 валокаў зямлі. Для інфармацыі, адная валока складала 21,6 гектара. Пасля падліку відавочна, што паселішча мела звыш 1200 гектараў зямлі, што было досыць вялікімі ўладаннямі. Покоть моя, покоть, покоть моя, покоть, кто ж тебе шановать будь? Я ж тебе дошановала, я ж тебе дошановала, что субботы да прибирал. Раскошелься же, мати, раскошелься же, мати, да по великой хать. То только
покоті припадаючи, і покоті припадаючи, своє дитя вспоминаючи. Уняси же маткой дрови, уняси маткой дрови, оставайся здоров. Замяти же маткой попел, замяти маткой попел, бо мы твою дочку скоро. Ручками да беленькими, ручками да беленькими, кониками вороненькими. Спучна сюды у мінскую студыю, дзе пры падтрымцы Кірыла Єрмакова і Юзары Маша Новік спрабуе пачуць тую самую толькі сваю песню. Можна вось штосьці сказаць наконт гэтай. Я так разумею, што гэта хутчэй за ўсё абрадавая песня. Ну, вообще здорово и неожиданно увидеть вот коллектив таких молодых девчонок. Ну, здорово. Мне нравится, как и тембрят хорошо, и вместе сочетаются голоса хорошо. И песня, кстати говоря, неплохая. Я бы посоветовал эту песню вообще оставить для, может быть, следующих участниц или участников передачи, потому что песню классно можно сделать именно, может быть, в хаосе, в таком, либо... Но сейчас в этом варианте как бы это не Машин вариант, то есть, ну, как бы... А який Машин вариант можно послушать? Мне хочется больше такого чего-то мелодичного, наверное, чего-то такого медленного. Ну, нужно слушать, нужно смотреть дальше. Што ж, яшчэ не ўсё ўбачана і не ўсё пачута, таму вяртаемся ў аграгарадок Путчына. Сталы мае, позастиланные, гости мои любезные, позазыванные, ой, чего вы до моей гости не пьете, не пьете, ой, чего вы до моей гости все хмурненько сядете. Все хмурненько сядете, ти мой хлеб не пуховый, ти мой муж наравлен. Ти мой муж наравленый, ой, коли хлеб не пуховый, то я выпалаю, ой, коли муж наравленый, то я выкараю, ой, палала хлеб пуховый всей ночевочками, ой, карала своего мужа, да все словочками, ой, палала хлеб пуховый, дай не выпалала, ой, карала своего мужа, дай не выкарала. Назоў вёскі наўпрост звязваюць з прозвішчам арандатара Путчына. Калі сялян, што выязджалі на базар у мястэчка Койданова, пыталіся, хто ты, скуль ты, яны адказвалі: я жыву у Путчына, у арандатара Путчына. Так паступова за гэтай мясцінай і замацавалася назва. У даўнейшнія часы мясцовасць гэтая была глухая, наўкол непраходныя лясы ды балоты. Менавіта тут заўжды хаваліся людзі, нязгодныя з дзяржаўнай палітыкай ці ў ваенныя часы. Само гэтае месца, балота, багна, пучына, было вольным, і людзі, адпаведна, былі незалежныя магутныя волаты. Запрагайця, запрагайця, да 12 собак, да 12 собак. Адвязеце, адвязеце, да бабульку кабак, да бабульку кабак. Наша бабачка, наша Любочка, да поязды любить, да поязды любить. Як адвязеш карчомашку, гарне з горелки купить, гарне з горелки купить. Запрагайця, запрагайця, да сивую свиню, да сивую свиню.
наша Любочка, да поезды любить, да поезды любить. Як привязешь до домашку, гарнят меду купить, гарнят меду купить. Запрягайте, запрягайте до конца воронца, до конца воронца. Отвязите, отвязите до кума до дворца, до кума до дворца. Наш кумочек, наш голубочек, да поезды любить, да поезды любить. Як привязешь харчомашку, гарня з горелки купить, гарня з горелки купить. Гуляночка здольная порадовать не толькі распеўнымі мілагучнымі, але і разгульнымі песнямі. А адразу вам крыху патлумачу, гэта хрэсьбіная песня. Я просто ведаю, таму што ні аднаго разу яе ўжо чула. Вельмі прыгожы і такі вясёлы тэкст. Там запражите 12 собак, отвезите бабку у карчму и купите ей горелки, запражите свинью, отвезите куму у карчму и купите ей горелки. Ну, это вот такие народные забавы были. Всем купить горелки. Ну, так потому что хрестбины, ну, дитя треба было мусить замочить. Я не думаю, что Маше в ее возрасте стоит петь про горелку. Как бы такая суть понятна, и, наверное, это так неплохо, не хорошо, это все, ну, как бы какой-то другой жанр, но, опять же таки, наверное, не Машин вариант. Да? Нет? Ну, Песня думаю, веселая, мне кажется, но не для Маши. Маша, как ты считаешь? я думаю, да. Ну, а мы працягваем слухаць песні, якія адраджаюць і захоўваюць пад Дзяржынскам. Калі не забыліся мы ў Пучына Дзяржынскага раёна, народны калектыў «Гуляночка» аддана стварае вакол сябе непаўторную атмасферу суцэльнага свята. Я искумою, милая, искумою, моя чернорыбая. Искумой, милая, искумой, милая, искумою, моя чернорыбая. Пойдем до дома, мой миленький, парничка на вору. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, моя чернобрывая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, моя чернобрывая.
пэўны час належала Путчына яшчэ адным уладальнікам. Гэта быў вельмі заможны і магутны род Ленскіх. Мясцовыя жыхары распавядаюць, што збудавалі яны цудоўны маёнтак, знішчаны падчас Вялікай Айчыннай вайны. Месца, дзе быў маёнтак, знаходзілася недалёка ад Путчына ў мястэчку Татаршчына, якое атрымала сваю назву, бо яшчэ ў часы Вялікага княства Літоўскага тут пражывалі татары. Ленскія не былі апошнімі гаспадарамі. Пазней землі перайшлі ва ўладанні пані Агінскай, мажліва, сваячыніцы слыннага кампазітара Міхала Агінскага. Багата было ў навакольных вёсках прыгожых культавых збудаванняў. Непадалёку у вёсцы Гаручачцы стаяла вельмі прыгожая Свята-Паўлаўская царква. Ды ў самім Путчына была царква, дзе месціліся першыя рэальныя вучылішчы і царкоўна-прыходскія школы. Але ўсе яны былі знішчаныя падчас усеагульнай барацьбы з рэлігіяй. У савецкія часы дадзеная мясцовасць значылася польскім рэгіёнам. Тут размяшчалася польская школа з адпаведным навучаннем, размаўлялі па-польску і жыхары. Таму ў перыяд калектывізацыі сяляне не вельмі хацелі ісці ў калгасы. Каб заахвоціць іх, на тэрыторыі Путчынскага сельсавета была створаная машынна-трактарная станцыя. Так побач з вёскай узнік пасёлак Путчына, куды і былі перанесеныя ўсе адміністрацыйныя будынкі. У гонар заснавання ў 1937 годзе на месцы машынна-трактарнай станцыі пасёлка Путчына усталяваны камень. Я кум да кумы заляцаўся, канапейкі пасець абяцаўся. Лука моя, люка моя, хто ж табе пасее, як не я? Хто ж табе пасее, як не я? Я кум да кумы заляцаўся, канапейкі рваць абяцаўся. Лука моя, люка моя, хто ж табе пасее, як не я? Хто ж табе пасее, як не я? Я кум да кумы заляцаўся, канапейкі мачыць абяцаўся. Лука моя, люка моя, хто ж табе памоча, як не я? Хто ж табе памоча, як не я? Я кум да кумы заляцаўся, канапейкі таўчы абяцаўся. Лука моя, люка моя, хто ж цябе патаўчэ, як не я? Хто ж цябе патаўчэ, як не я? Мы зноўку ў мінскай студыі. Са мною наш штатны аранжыроўшчык Кірыл Ірмакоў, музыкант, спявак і прадзюсар Юзары і ягоная пратэжэ Маша Новік. Здесь, мне кажется, нужен, чтобы в полной мере сделать эту песню действительно, чтобы она не пропала, и в то же время, чтобы она жила, и она должна остаться в таком вот жанре, как правильно Кирилл сказал, что вот больше ничего не надо добавлять. Вот она такая, как она есть. И здесь должны быть народные голоса, здесь должен фольклорный такой вот подход. И вон аж какие горят глаза у девочки молодой. Поэтому мне кажется, что давайте перейдем к следующей и послушаем, что дальше. Ну, такая очень позитивная песня. Да. Ну і яшчэ раз вернемся ў Путчына, каб паслухаць, што запісала наша каманда падчас чэрвеньскай вандроўкі. Калі не забыліся, гэта наперад у мінулае. Сёння ў Путчына Дзяржынскага раёна працягваем паглыбляцца ў мінулыя вёскі, як гістарычныя, так і культурныя. Вот и Соника забор котится, мне до мамочки в гости хочется. Мне до мамочки в гости хочется. Зраблюся зязюлькой, поячу туди, тіні
пасучи. Тінів бачу татку, коні пасучи. Са спадзёўкай, што мы нарэшце пачулі песню для нашай сённяшняй гераіні Машы Новік, мы зноўку вяртаемся сюды ў студыю. Так, лірыкі тут выше за дах. Слышим, что очень глубокий смысл в этой песне. Да, вообще целая история. Мне она сразу очень понравилась. В общем, все, делаем это. Гэткім чынам песня абраная вельмі прыгожая і даўнішнія, якія змены з ёй адбудуцца ў бліжэйшы час, будзем назіраць разам. Сонейка, забор котиться, мне до мамочки в гости хочется, мне до мамочки в гости хочется. Последняя самая вообще фраза. Як тебе, дочка, Чуть лучше, но все равно не вот этот переход. Где ж мяне мамка сустракать буде? Чи мяне мамка частовать буде? Пусть и Сонька забор котится, мне до мамочки в гости хочется, Вось і Сонейка забор коціцца цяпер загучыць у выкананні юнай Машы Новік. Слухайце, ацэньвайце і вяртайцеся сюды наступным разам, каб разам рушыць наперад у мінулае. Хочется, где ж мяне мамка